Прывітанне, гэта выпуск верміфермы. Сёння гэта незвычайны выпуск. Я знаходжуся у гасцях у Дениса. Вось ён дзеліцца з верміфермай Фаланстера сваімі жыхарамі. Вось у яго дзве лінейкі. Гэта арыгінальныя маладзечынскія чэрві. Вось. І другая лінейка гэта беларускія раты. Вось тая ж парода, што знаходзіцца і ў нас. Вось што цікава, тое, што Денис выкарыстоўвае кіслотаметр, вось такі. І тут паказана у нас, што ўсё ў парадку, на зелёненькім. Я не вельмі ведаю яшчэ, як карыстацца гэтай штукай, але часам адбываецца. Денис таксама выкарыстоўвае для раскіслення, што гэта даламітавая мука. Да, даламітавая мука, яна тут не вельмі добра бачна, але калі падвесці бліжэй, вось бачыце светлыя моманты, гэта даламітавая мука. Цікава таксама сама па сабе канструкцыя. Атрымліваецца, што канструкцыя вермікантэйнера складаецца з трох элементаў. Самы ніжні элемент гэта ёмкасць для збора вільгаці, трошкі вышэй гэта вось другі элемент, канцэнтруе найбольшая калонія, канцэнтруецца найбольшая колькасць чарвячкоў. І вось верхні, там найбольш спакойна ўсё. Вось ці ўсё паедзена, ці проста для таго, каб было. Я не ведаю насамрэч, навошта вось гэта, навошта трэці і другі? Ці ёсць функцыянальная нейкая? Не, яны, па-мойму, там шчыльнасць аднолькавая, і там шмат, і там шмат. Ну, просто зручней так, калі у двух можна шмат ежы дабаўляць. Ну, это ж павялічваецца колькасць арганікі, якую мы едем. Вось мы можам, дарэчы, убачыць, што за ежа. Тут, канешне, не самы ідэальны від, але мы бачым, што гэта парэшткі пачышчанай бульбы, бульба, нейкая газетка. А што яшчэ там? Гарбуз. Гарбуз, бульба, яблык. Гарбуз, бульба, яблык. Вось, і гэта ўсё ядуць маладзечынская лінейка, гэта мясцовая, тутэйшая парода. Вось, што яшчэ цікава, вось на сценкі сядзяць нейкія мушкі. Вось я іх зараз здыму, каб было бачна. Пасля можна было ў Вікіпедыі паглядзець, што гэта за яны. Вось такія мушкі, яны даволі пасіўныя ў параўнанні з дразафіламі. Яны проста сядзяць на падваконніку, і нават калі іх пнеш, яны не вельмі актыўна слятаюць. Вось такое. Ну вось гэта той кантэйнерчык, які мы забіраем на базу Фаланстера смешаныя. Вось зараз дадалі чарвячкоў з маладзечынскай лінейкі. Вось яны поўзаюць, там бачна, што хаваюцца адразу ад свету. І ўжо там пад зямлёй знаходзяцца беларускія раты. Вось такое. Бачыце, усё вельмі эканамічна складзена знаходзіцца. А гэта кантэйнер ад чаго? Вось гэта. Гэта я проста набыў пластикавы кантэйнер. Доўга выбіраў які. Ну, я спецыяльна браў маленькі, каб было зручней. Невысокі, да? Ну, там не было розных варыянтаў. Я проста браў, ну, вось памеры такія, каб мне былі. Каб зручна. Шмат не займалі месца ў кватэры. Вось. Ну, і вось мы бачым, што ведро з-пад майонеза таксама пайшло ў ход. Цікава, што вось знізу пад ведром з-пад майонеза знаходзіцца вось такая штука, якая прыклеілася, і тут збіраецца вермі-чай. Вермі-гарбата. Хто любіць канцэнтраваныя вітаміны, вось яны ўсе там знаходзяцца. Вось такое. Ну, у прынцыпе, на сённяшняе падарожжа вельмі цікава і карысна, і шмат інфармацыі, і мы паглядзім, што адбудзецца з тым вось засевам, які зараз мы атрымліваем праз некалькі месяцаў. Гэта будзе сумесь беларускага арата і маладзечынскай мясцовай пароды. Вось, значыць, на гэтым выпуск скончаны. Усім пакуль.